Прывітанне, маё імя Арцём Леўчанка, я актывіст Маладога фронту. У студзені 2016 года мяне адлічылі з ВНУ. Афіцыйнай падставай для гэтага стала непаспявальнасць, але я лічу, што гэта своеасаблівая помста за маю грамадска-палітычную актыўнасць. Бо напярэдадні мяне выклікалі да дэкану, які папярэджваў мяне, што лепш гэтым усім не займацца, бо невядома, чым гэта ўсё можа скончыцца. Падчас зімовай сесіі мяне не дапусцілі да экзамену, нібыта за запазычанасць у аплаце за вучобу ў некалькі там рублёў. Калі я пайшоў аплочваць гэтую запазычанасць, дэкан патэлефанаваў майму бацьку і сказаў, што нібыта я не з'явіўся на экзамен. Вось, і праз 2-3 тыдні да мяне прыйшла папера, што я адлічаны за непаспявальнасць. Я лічу такія дзеянні абсалютна беззаконнымі і беспадстаўнымі, і такіх сітуацый у нармальнай краіне быць не павінна.